Сёння 70 гадоў Міколу Статкевічу. Як у розныя гады палітвязня віншавалі з народзінамі за кратамі. Памёр легендарны трэнер фрыстайлістаў Мікалай Казека, якога адхілілі ад працы за пазіцыю ў 20-м годзе. У Латвіі пасля выяўлення тунэлю на мяжы з Беларусю пачалі аперацыю «Пярэварасень». У Европе сёння чакаюць адно з самых відовішчных сонечных зацьменняў за апошнія 25 гадоў. Што ўбачыць у Беларусі? Добры дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Ганна Соусь. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 12 жніўня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку, напішыце каментар і падпішыцеся на наш канал. Беларускае грамадства, яно зараз патрабуе прыкладаў годных паводзінаў людзей, якія займаюць выразна агрэсіўную палітычную патрыятычную пазіцыю. Палітыку былому палітвязню, былому кандыдату на прэзідэнта Міколу Статкевічу сёння споўнілася 70 гадоў. Статкевіч цяпер у Менску, аднаўляецца пасля перанесенага за кратамі інсульту, вядзе свой тэлеграм-канал. Больш за паловы свайго палітычнага жыцця палітык правёў за кратамі. Пасля выбараў 2010 году кандыдата на прэзідэнты Статкевіча асудзілі на 6 гадоў зняволення. Падчас адсеткі актывісты рабілі салют на яго на дзень народзінаў каля магілёўскай турмы. А таксама ладзілі акцыю «Неба для Статкевіча». Фатаграфавалі, публікавалі ў сацсетках неба і сонца, каб сімвалічна падзяліцца з палітвязням, які быў пазбаўлены сонечнага святла ў адзіночнай камеры. Статкевіча зняволілі падчас выбарчай кампаніі 20-го году, асудзілі на 14 гадоў, летась у верасні вызвалілі разам з іншымі вязнямі, але пасля адмовы пакідаць Беларусь кінулі за краты. Сёлета ў лютым яго вярнулі дадому пасля перанесенага за кратамі інсульту. Сёння ў сацсетках і не толькі людзі віншуюць палітыка 70-годдзям. Я змагаюся за Беларусь. Я буду працягваць гэтую працу, пакуль я жывы. А ўсё астатняе – это другасна. Стала вядома, што 10 жніўня на 77-м годзе жыцця памёр легендарны трэнер фрыстайлістаў Мікалай Казека, якога адхілілі ад працы за пазіцыю ў 2020 годзе. Мікалай Казека быў адным з самых паспяховых трэнераў у гісторыі беларускага спорту. Пад яго кіраўніцтвам беларускія фрыстайлісты заваявалі 7 медалёў на 6 алімпійскіх гульнях, у тым ліку 4 залатыя. Беларускія фрыстайлісты лічацца аднымі з наймацнейшых у свеце. Казека шмат гадоў быў нязменным галоўным трэнерам нацыянальнай зборнай Беларусі. У 2020 годзе Мікалай Казека падпісаў адкрыты ліст спартоўцаў з асуджэннем гвалту сілавікоў і фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў. Пасля гэтага яго фактычна адхілілі ад працы са спартоўцамі, забралі імянную прэзідэнцкую стыпендыю, а ў 2022 годзе з ім не працягнулі кантракт. Никто не имеет права давить на человека, чтобы он изменил свою точку зрения и высказывал не то, что он думает. Мікалай Казека памёр на 77-м годзе жыцця. З трэнерам адбыўся няшчасны выпадак на лецішчы. Улады праігнаравалі смерць легендарнага трэнера. Пра яго смерць не напісалі ні дзяржаўныя медыя, ні афіцыйныя каналы Міністэрства спорту і Нацыянальнага алімпійскага камітэту. Кіеў працягвае непублічныя кантакты з рэжымам Лукашэнкі і адначасова актывізуе супрацоўніцтва з беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Ці магчымая сустрэча Зяленскага з Лукашэнкам і што рабіць беларусам ва ўкраіне без сапраўдных пашпартоў, расказвае прадстаўнік Украіны ў сувязях з беларускімі дэмакратычнымі сіламі Яраслаў Чарнагор. Глядзіце яго вялікае інтэрв'ю на YouTube-канале Радыё Свабода. Те, що відбувається комунікації між Україною і Білоруссю, це доконаний факт. По-перше, хоча б по тому, що посольство України в Білорусі не зачинено, дипломатичні стосунки не розірвані. Знову ж таки, ми бачимо постійні обміни через територію Білорусі українських і російських військовополонених. І це показує, що а без комунікації з режимом Лукашенка це б не було б можливим. Тому ми можемо припускати і бачимо ці приклади реалізації, що такі комунікації відбуваються. На якому рівні, хто з ким зустрічається, це невідомо. Вірить чи не вірить Лукашенку, це справа кожного. Таму мы запросілі вас, прадстаўніка украінскага боку, каб вы нам расказалі, ці ён хваліцца, а насамрэч гэтага няма, ці ўсё ж такі гэтыя размовы з вельмі высокапастаўленымі украінскімі чыноўнікамі адбываюцца?
Ну, я думаю, що аби ці комунікації знаходилися в офіційному полі, тоді б я міг би вам щось повідомляти. Те, що доходять якісь чутки чи слова Лукашенка, вибачте, словам Лукашенка часто віри немає, тому що його досить часто використовує російське ПСО саме для провокування якихось кроків чи подачі якихось інформаційних заяв в поле широке медійне. А Ольга Зазулінская, якая узначаліла місію дэмакратычных сілаў Беларусі ва ўкраіне, расказала Піку Свабоды пра тое, чаму яна пакінула пасаду прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету і ў чым бачыць сваю галоўную задачу ва ўкраіне. Светлана Шатилина хотела сысці, і мне просто прапанавалі. А можа б ты хотела? З улікам того, што мне цікава Украіна, што я разумею, што там ёсць з чым работаць, я пагадзілася. Я больш за год уже езжу в Украину. Я ж не еду туда первый раз, не разумеючи, что там отбывается. И в Европе белорусы могут себя ощущать небеспечно, да, и не только в Украине. Да, ідзе война, это все складана, але трэба працаваць і там, дзе ідзе война. Найперш я хочу сустрэцца з беларусамі, якія жывуць в Украине. Як яны бачаць прыярытэты? Прыярытэты працы місіі, галоўныя накірункі, па якім трэба працаваць. Збольшага мы разумеем, якія запыты у беларусаў ва ўкраіне. Трэба проста паразмаўляць наконт стратэгіі, як мы будзем працаваць, дзе мы можам узмацняць адзін аднаго. Бо пакуль тое, што я бачу, все сварацца чамусьці. Цалкам інтэрв'ю з Ольгай Зазулінскай выйдзе ў выніковым Піку Свабоды ў пятніцу. На мяжы Беларусі з краінамі еўразвязу выяўляюцца новыя спосабы нелегальнага пераходу. Цяпер найчасцей гаворка ідзе пра падземныя маршруты. Наколькі маштабнай стала гэтая з'ява, раскажа Ганна Ермакович. Цяпер першы такі падкоп выявілі ў Латвіі. Праз тунэль непадалёк ад памежнага пункту Сіланае ў краіну трапілі 15 чалавек. Усіх іх вярнулі ў Беларусь. У Літве толькі сёлета зафіксавалі 12 спробаў пранікнення пад зямлёй, а за апошнія тыдні на літоўска-беларускай мяжы знайшлі адразу 3 тунэлі. Некаторыя падкопы ўмацоўваюць бярвеннем і дошкамі. Адзін з апошніх тунэляў ішоў на глыбіні каля 1,5 метра, іншы меў каля 11 метраў даўжыні. Першы такі тунэль на мяжы з Беларусю выявілі польскія памежнікі у верасні 25-го году. Цяпер яны дапамагаюць шукаць падкопы і літоўскім калегам. Улады Літвы лічаць, што самі мігранты наўрад ці маглі б арганізаваць такую складаную працу без дапамогі беларускага боку. Міграцыйны крызіс на мяжы Беларусі з еўразвязам цягнецца з 21-го году. За гэты час Польшча, Літва і Латвія ўзвялі памежныя загароды і ўзмацнілі ахову. Цяпер жа гэтыя загароды спрабуюць абыходзіць ужо пад зямлёй. У соцсетках актыўна абмяркоўваюць выпадак у 5-й менскай бальніцы, калі жанчына на 22-м тыдні страціла плод у двухмеснай палаце на вачах у іншай пацыенткі. Калі ў цяжарнай адышлі воды і пачаліся схваткі, суседка ва палаце паклікала медыкаў. Сведка здарэння кажа, што атрымала моцны стрэс. Намеснік галоўнага лекара 5-й бальніцы Васіль Шостак патлумачыў выданню онлайнер, што з медычнага пункту гледжання гэта быў выкідыш, а не роды. Паводле яго такія выпадкі могуць адбывацца ў палаце, бо хуткасць працэсу загадзя невядомая. Паводле Шостака, у Беларусі няма асобных палатаў для жанчын з выкідышам, а ізаляваць такіх пацыентак ад іншых жанчын у гінекалагічным аддзяленні немагчыма. Медычнага пункту гледжання гэта было ўсё зроблена, то як было апісана, гэта было зроблена правільна. Ні да чаго прычапіцца нельга. Адзінае, якое тут можа быць пытанне, што сапраўды пацыентка з такім дыягназам, лепей, каб яна была ізалявана, і увогуле лепей, каб адзін пацыент раўно адна палата. У Беларусі ёсць праблема ў тым, што у нас шмат коек у шпіталях, у тым ліку гінекалагічных, але іх штучна запоўніваюць пацыентамі, якія не патрэбна стацыянарная дапамога, і яны маглі бы лёгка лікавацца дома. У шпіталі ніколі не адбываецца нічога нармальнага, выключэнне гэта радзільны дом. Усё астатняе толькі гэта цяжкія пацыенты, якія хворыя, якія могуць, выбачайце, і памерэць, і таму здароваму чалавеку, ці чалавек, які можа лікавацца дома, там увогуле нельга знаходзіцца. А з пункту гледжання медыцыны тое, што гэта произошло ў палаце, гэта цалкам нармальна. Сёння ўвечары адбудзецца поўнае сонечнае зацьменне. Поўная фаза будзе бачная ў Грэнляндыі, Ісляндіі, поўначы Гішпаніі і частцы Партугаліі. У Беларусі зацьменне будзе бачнае толькі часткова. Яно пачнецца каля 20 гадзіны 10 хвілінаў па беларускім часе. Беларусы змогуць убачыць толькі момант, калі месяц пачне закрываць сонца. Пік і завяршэнне зацьмення з тэрыторыі Беларусі будуць недаступныя. У Менскім планетарыі называюць Менскае мора адным з найлепшых месцаў для назіранняў у ваколіцах сталіцы.
Найлепшыя умовы для назірання будуць на захадзе краіны. У горадні месяц закрые 3/4 сонечнага дыску, у Менску каля паловы, у Віцебску менш за палову, Магілёве траціну, а ў Гомелі каля 14%. Поўнай цемры і сонечнай кароны ў Беларусі ўбачыць не атрымаецца. Назіраць за зацьменнем трэба са спецыяльнай абаронай. У моманты перад поўным сонечным зацьменнем варта карыстацца толькі адмысловымі акулярамі ад сонца, сертыфікаванымі для назірання за сонечным зацьменнем. А ў сам момант поўнай фазы зацьмення іх можна зняць. Але калі месяц пачне сыходзіць з дыска сонца, акуляры трэба зноў надзець. Калі ў вас няма спецыяльных акуляраў, можна, напрыклад, выкарыстаць звычайны друшляк з дзірачкамі, які, напэўна, ёсць у вас дома, і праецыраваць праз яго цені на белую паперу. Або можна зрабіць дзірачкі ў кавалку паперы, накіраваць яго ў бок сонца, а потым паглядзець на падлогу і ўбачыць цені. Ёсць шмат розных варыянтаў. Сённяшняя ноч падурыць яшчэ адно відовішча – падаючыя зоркі, пік метэорнага потоку персеідаў. Гэта былі навіны 12 жніўня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вами была Ганна Совусь. Пабачымся.